Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами падкаст «Футбол паўсюль». З вами я, Мікіта, з вами Паўлюк. Прывітанне, сябры. І сёння зноў, як і тыдзень таму, як і ў наступныя тыдні мы будзем размаўляць пра чэмпіянаты ў Еўропе. Сёння мы паразмаўляем пра Англію хіба з топавых еўрапейскіх, толькі ў Нямецчыне пакуль што не адбылося другое кола. Паразмаўляем пра футбол, паразмаўляем трошкі пра апошнія трансферы. Ну і адразу у полымя. Першы матч у Англіі быў Брайтон-Манчестер Юнайтед. І адразу хочацца сказаць, што гэта стары добры Манчестер Юнайтед. І Брайтон, шчыра кажучы, трошкі таксама, калі я не памыляюся, яны мінулы сезон вельмі добра пачыналі, і тут яны таксама рэактыўна пачынаюць. Так, менавіта Юнайтед гэта вяртанне да мінулага сезону. Брайтон, ну, в прынцыпе, таксама можна сказаць, што гэта штосьці з мінулага, але мне падаецца, яны сталі гуляць у больш прагматычны такі футбол. Магчыма, пакуль што новы трэнер яшчэ не знайшоў як бы там аптымальнай этой формулы. Але сам матч для мяне больш выявіўся такім дзіўным, калі вынік павінен быў быць адваротны. Але хто не глядзеў, то зараз распавядзем, як Юнайтед забіў другі гол, які адмянілі за становішча па-за гульнёй. Там бы лік стаў 2-1 на карысць чырвоных д'яблаў. Але калі Гарнача ўжо забіваў мяч, ну ты ж глядзеў, да? Ведаеш, пра што я кажу. Так. Ну, калі Гарнача забіваў ужо ў пустыя варота, Мгм. а там Зіркзе да гэтага пракаціўся, і як бы ў яго мяч трапіў. Ну, карацей, вельмі камічны эпізод. І вось гол адмянілі, а Брайтон у канцоўцы вырваў вельмі эмацыйную для іх перамогу. Таму, ну, Юнайтед, да. Не, ну як бы там Юнайтед, ужо шчыра жартуюць кажучы, з іх. момантамі нядрэнна сябе паказвалі. Проста ўсё тыя ж самыя праблемы. У іх не атрымліваецца страліць гол. Ну, вось яны нестабільныя. Ну, я проста вось у гульні з Брайтонам, напрыклад, там у першай палове, ну, па шчырасці, у іх было не так шмат шансаў. Як бы не скажаш, што і ў Брайтона шмат, але Брайтон там з хвіліны 20-й стаў вельмі востра так пранікаць, там не часта, але вельмі востра. А ў Юнайтэда, ну, прыгадаць складана нейкія эпізоды. У другой палове, да, яны ўжо там больш актыўна. Таму не ведаю, вось па першых двух турах Юнайтед гэта хутчэй штосьці недапрацаванае, штосьці з мінулага. Усё ж тая хвароба і памылкі ў абароне. Ну, калі глядзець гол на 95-й хвіліне, як можна было забыць, там 3 гульцы былі адныя на далёкай стойцы, і адзін з іх забіў гол. Ну, то бок, вось такія праблемы і А вось кажучы пра гол, который не залічылі Юнайтед, таксама чуў вось такія размовы, ці наогул мае сэнс у гэтай сітуацыі даваць афсайд. Вось, ну, вядома, што ёсць правілы, і па правілах гэта ну, ўсё па правілах, зразумела. да. Але там ужо ніякіх шансаў на ратаванне няма. І вось у такі момант даваць афсайд. Вось як табе здаецца, ці варта штосьці з гэтым рабіць, ці такія правілы і ўсё? Правілы ёсць правілы. Я тут цалкам згодны, што, ну, такіх эпізодаў вельмі мала. А вось мы яго пабачылі, гэта змяніла радыкальна ход гульні. Ну, то бок гэта такая гістарычная падзея, гэта будуць прыгадваць там, я думаю. Ну, Я думаю, што вельмі людзі такі... таксама пасля гэтага моманту, калі бачылі шмат мемаў, ну, мемаў відэа з Раналду, калі ён таксама за Партугалію страліў гол, а там, калі я не памыляюся, Нані. Да. Было штосьці такое, да. Так. Вельмі падобны эпізод. Таму да, як бы ўсё слушна было зроблена, ўсё па правілах. Там жа ж як бы і Зёркзе не вельмі-то і вінаваты. Ён
Не, ён Усё не спачатку хацеў, гэта ж не ён спачатку ўсё рабіў правільна, інерцыя так просто працуе. то бок Гарнача просто трапіў у яго. Ну, такі эпізод бывае, да, але ён вельмі такі запамінальны і вельмі сур'ёзна паўплываў на ход гульні. Там Юнайтед, каб выйшаў наперад, я думаю, Брайтон бы кінуўся, канешне, але, ну, было б складана ўжо там. А тут яны атрымалі цэлую перамогу. Таму не ведаю, калі б не калі такія галы залічваць, то Брайтон будзе супраць дакладна. Это напэўна. Ну і адразу сур'ёзныя тэмы. Ці табе не здаецца, што першы кандыдат на звольненне гэта Тэн Хаг цяпер? Не ведаю нават. Думаю, не, раз яму далі, як бы. Я думаю, ён сезон дапрацуе дакладна. Ну, блін, у іх як бы перамога і паражэнне. Ну, паглядзім, да, у наступным туры яны з Ліверпулем гуляюць. Ведаеш, гульня з Фулхэмам таксама была такая. Ну так, не самая лепшая. А гэта, Але ведаеш, ізноў гэта жа Фулхэм і Брайтон. Вядома, што гэта Англія, і тут цяжка казаць, якія каманды трэба на 100% перамагаць. Але ўсё ж такі трэба хаця б мець нейкую пэўненую гульню. Вядома, вынікі бываюць розныя. Але ўсё ж такі першыя два матчы гэта матчы, у которых можна лічыць на 6 пунктаў. Усё ж такі. Нягледзячы на тое, што гэта безумоўна цяжкія матчы. Тут я не кажу, што гэта павінны быць лёгкія перамогі. Ну да. Выезд да Брайтона зараз это непростая справа для любой каманды. Таму, не ведаю. Канешне, калі яны прайграюць, напрыклад, Ліверпулю вось зараз у дэрбі, тады ўжо будзе ўсё вельмі сур'ёзна. Але пакуль што і крытычна не бачу. Напрыклад, у суперкубку з Сіці яны гулялі прыстойна, нават лепей. Таму не ведаю, ці першы ён кандыдат. Першы гэта я не кажу, што ён павінен ужо быць звольнены, проста што гэта вось пасля 2 тураў першы чалавек, пад которым усё ж такі можна пачаць нейкія размовы, што можа ўсё ж такі гэта была памылка, новая умова. Таксама вось з трансферамі нават у них ёсць Хойлунд, у них а вось нават не тое, што Хойлунд, а наогул з нападнікамі. У них нападнікам гуляе Фернандэс, што вось гэтая дзевятка схаваная. Ці гэта добрая ідэя? Просто ж Хойлунд зараз траўмаваны, а Зёркза, я так разумею, яшчэ не гатовы гуляць цалкам. Таму трохі дзіўна. Я калі пабачыў, я не чуў, каб ён не быў... Можа, гэта праўда, можа, я чагосьці там... Я не фанат Юнайтед, можа, я чагосьці там... Я думаю, што ён яшчэ пакуль што не гатовы, як бы. Таму не ведаю, я здзівіўся таксама, калі пабачыў Фернандэса. Чаму не Рэшфорд там? Мне падаецца, Рэшфорду там было б лепей. Тым больш, калі Санчо ёсць таксама, нібы... Як мы разумеем, з Санчо там не ўсё добра ў іх. Не, ўсё ж такі ён... У інтэрв'ю казалі... Я разумею, што інтэрв'ю гэта не ўсё, але ўсё ж такі Тэн Хаг сказаў, што мы ўсё прайшлі. У матчы з Манчэстэр Сіці ён таксама выходзіў. Але зараз мы чуем, што ён можа сысці з каманды ў Чэлсі. Але гэта нічога не значыць, бо размовы, гэта ж не значыць, што ён не павінен гуляць, пакуль ён у камандзе. Можна і пагуляць трошкі. Я не ведаю, мне падаецца, калі нацягнутыя стасункі ў іх там з Тэн Хагам, то наўрад ці ён будзе гуляць. Таму ён як бы і пакідае клуб. Мне здаецца, ўсё ж такі, проста калі б яны былі там нацягнутыя, то Тэн Хаг бы не казаў, што мы ўсё прайшлі і будзем рухацца далей. Я думаю, што ён тады б штосьці іншае сказаў, бо гэта заўсёды былі адкрытыя, прынамсі ў мінулым сезоне ўсё было досыць адкрыта. Это як Фавр, да, з Брэнфорда трэнер кажа, што Іван Тоні там просто лепшы там і ўсё такое, але ён нават у заяўку не патрапляе з-за таго, што ён хоча пакінуць каманду. Але там у адкрытую ўсё кажуць, што так, пакуль невядома, што будзе з Тоні, Тоні не гуляе.
Э, Ну, ён там жа ж не гуляе, ну. не, Ну, але там у адкрытую гэта ўсё кажуць, ведаеш, там няма, там усе разумеюць усё. А вось з Санчо пакуль што, ну, так не зразумела. не, ну я Э, думаю, як бы Санчо пакіне каманду. ну, так, гэта мы яшчэ пра гэта паразмаўляем. Пакуль далей. Шчыра кажучы, нас там наступны, напрыклад, матч Тоттенхэм Эвертон нават шмат не скажаш. Адзінае, што я хочу сказаць, гэта я вось уже другое кола, а я здзіўлены тым, які вынік у Эвертона. 7 галоў за 2 матчы. Вось і таксама Тоттенхэм, пра который мы казалі, нестабільны, што з Ну, Лестэрам вось вось нічыя, а тут 4-0. я, дарэчы, вось ці не Шон Дайч першая як бы постаць, якая павінна пакінуць клуб вось тут. Тут яшчэ ўсё вельмі горш, у Тэнхага хоць штосьці ёсць, а у Эвертона проста жах, я не ведаю. Там Пікфорд, канешне, там уся каманда гуляе неяк, я не ведаю, напэўна, яны хочуць вылецець з АПЛ, трэба штосьці мяняць. Вось Лестер наступны матч у паказаў, іх што з Борнмутам. Так, і вось мне здаецца, што гэта ну супер проста бліжэй да іх узроўня, і вось менавіта па гэтым матчы можна будзе паглядзець, ці штосьці зменіцца ці не. Ну так, паглядзім. Ну, таму што як бы 7 галоў прапушчана. У першым туры дома прапусцілі 3 ад Брайтона. Я думаю, што ў Дайча там праблемы, каб штосьці трэба рабіць. Таму я думаю, што не Тэнхаг першая постаць на звальненне. Ну, на маю думку. Ну вось так, вядома, што гэта такія першыя размовы пасля другога кола, яны ну пра звольненне, гэта трошкі нейкая інтрыга, але ўсё ж такі размовы, которые можа не зусім маюць сэнс. Вядома, што Не, ўсе будуць ну проста чакаць. у Эвертона проста ну ўсё вельмі кепска. Не, ну але не пасля 2 матчаў, ведаеш. І я зноў жа кажу, што ну можа дрэнны пачатак. Вядома, што калі там пасля 4 ці там 5 матчаў зусім нічога не зменіцца, то тады я думаю, што нават доўга чакаць не будуць. Ну, я ж пра гэта як бы Так. кажу, не кажу, што прямо ўжо заўтра звольняць. Так. Вось як я кажу, Давай. тут важным будзе матч супраць Борнмута, бо гэта каманда бліжэйшая да іх узроўня. І там ну вось ім ужо трэба будзе перамагаць, бо будзе цяжка калі прагуляць. Ну так. Хаця Бормут як бы паказаў сябе добра вось у гэтым туры. Так, няблага. Наступны матч быў Саутгемптон Ноттингем, і таксама мне хочацца сказаць, што Ноттингем гуляе прынамсі пакуль што лепей, чым я чакаў. Досыць упэўненая перамога. Ну так, упэўненая, хаця вось у першым туры там не ўсё ў іх было добра, але з Саутгемптонам яны цалкам кантралявалі гульню, згодны з табой. Без праблем забралі свае 3 пункты. Нават так, нягледзячы на 1-0, але зноў жа трэба падкрэсліць, як і ў першым туры, нягледзячы там на чырвоную картку, канешне, але Саутгемптон валодае мячом большасць матчу, толькі пакуль што гэта ім не дапамагае. Ну так. Але я думаю, што ўжо даўно вось усе зразумелі, што і там цікі-така Барселоны і наогул валоданне мячом гэта не заўсёды плюс, бо з гэтым мячом трэба штосьці рабіць. Ну трэба ўмець, так. А ў Ноттингема якраз такі там уся атака хуткія гульцы, таму ім як бы яшчэ лепей, калі яны перахопліваюць мяч і хуценька бягуць у атаку. Так, наступны быў Манчестер Сіці, і тут нічога цікавага не здарылася. Ну толькі што там 3 галы за Так. 3 галы за некалькі хвілін. А нават 4.
можна сказаць. Ну, Ну, і і псічы так, гол, так, да. так, так, бо першыя 16 хвілінаў былі Ну, э, як не цікава. Чарговы хіт-трык Холланда, напрыклад. Хаця гэта ўжо можа камусьці таксама здацца сумным. я забыўся ці гэта было на нашым канале статыстыка хэт-трыкаў. Да-да, Так, на нашым канале так, было. вось менавіта што Холланд, калі я не памыляюся, там кожны 10-ты матч страляе хэт-трыкі, такой статыстыкі ніхто не мае нават блізка. Ну, Можна яго, да, 7 хіт-трыкаў за 68 матчаў. так, ну вось. Да. А можна таксама я не ведаю, ці тут можна штосьці сказаць добрае пра Іпсвіч. Можна сказаць, што вось яны стралілі гол у брамку Манчестер Сіті. Гэта супер, гэта файна. Але вось такія матчы тут, мне здаецца, што нават няма што казаць, бо гуляе чэмпіён Англіі супраць каманды, которая вось толькі з'явілася ў прэм'ер-лізе, таму Ну, да. чаканняў не было. Холланд хэт-трык. Холланд ёсць у твоёй фэнтэзі камандзе? Не, няма. Нема. Я Зразумела. вырашыў усё ж такі ён так, і траўмы часам ёсць, і я падумаў, што замест таго, каб мець аднаго добрага гульца, я лепей возьму двух, можа трошкі, ну, не на ўзроўні Холланда, канешне, але атрымаю з гэтага больш. Пакуль што 2 туры сказаць цяжка. У першым туры гэта была добрая ідэя, у другім туры не вельмі. Вось. Таму так, будзем глядзець далей. А ў цябе, калі я не памыляюся, ёсць? Не, нема. Няма, добра. Нема таксама. Хацеў вось запытацца, ці ён у цябе капітан. Не. Добра, наступны у нас Фулхэм, Лестер. Зноў ж такі каманда Фулхэм, шчыра кажучы, вось мы у мінулых падкастах і нават перад пачаткам сезону, калі я не памыляюся, ты трошкі хваляваўся пра Фулхэм. Але я потом з таго, што паглядзеў, і перад сезонам у іх былі вельмі добрыя матчы, і вось ужо пачатак сезону, і таксама бачна, што ўсё ж такі гэта не змяніўся той факт, што гэта ўсё яшчэ добрая каманда, которая можа перамагаць нават сільнейшыя за яе, а слабейшыя дык наогул можа нават павінная перамагаць. Ну да, Фулхэм добра выглядае. Ну, я калі мы размаўлялі перад сезонам, там потым зрабіў рэмарку, што ўсё ж такі ў іх трэнерская каманда. Я думаю, без праблем яны павінны потым, ну, справіцца з тым, што ў іх сышлі там гульцы. Таму да, ну, мне Марка Сілва ўвогуле падабаецца як трэнер, і дзе ён не працаваў бы, і футбол прыстойны паказваюць усё. Таму да, з Лестарам яны справілись. У першым туры яны, можна сказаць, на роўных згулялі з Юнайтед, ну, там па атацы былі праблемы. Неблагі даволі пачатак, будзем глядзець, што 10-е место пакуль што. Я думаю, ну, прыкладна вось так яны павінны гэты сезон і скончыць. Ну, і гэта не будзе дрэнны вынік, гэта будзе нармальная сітуацыя. Ну да, калі ўлічыць, што ў іх там склад у 5 мусіць горшых каманд. Дык і калі не забывацца пра тое, што ёсць там Манчестер Сіті, Арсенал, Ліверпуль, Тоттенхэм, Ньюкасл, Челсі, Юнайтед, Астон Вілла, гэта ўжо 8 камандаў. Там у 10-е, яшчэ Вестхэм там, ну, таксама там 9-е. 10-е месца гэта зусім не дрэнна. З такімі супарамі. А вось наступнае, шчыра кажучы, наступны матч гэта маё расчараванне, бо ад Крыстал Пэлас я чакаў больш і ў першым матчы, і ў другім матчы штосьці ў іх пакуль што не атрымліваецца. Закончылася вось гэта іх казка з мінулага сезону. Так, не перанеслась у новы. Так. Ну,
як бы ёсць пэўныя праблемы. Дзесьці там трохі, канешне, і шанцаванне ад іх адвярнулася, што было ўсё тым сезоне напрыканцы. Ну, зараз, да, у іх відавочныя праблемы, і яны як бы адна з тых каманд, у якіх 0 пунктаў, што яўна не чакалася. Больш што Таму пачатак у іх гэта не найсільнейшыя супары. ну да, хаця это Не, Брэнтфорд і ну Вестхэм, не здаецца, дрэнныя, да. але ўсё ж такі, ведаеш, там з Вестхэмам Ну можна гуляць на роўных, ну а да, Брэнтфорд, шчыра кажучы, яны б маглі перамагаць. ну так, там быў гульня на 3 вынікі. Ну, я як бы ўжо дзесьці, можа, пісаў у канале ці не, што Гласнер як бы зараз павінен зразумець, што такое АПЛ, што ён, можа, прыйшоў там тады на эйфарыі, каманда гуляла добра напрыканцы таго сезону, а вось у новым ён павінен разумець, што нават не самыя ну, сярэднія супернікі, і яго каманда паступаецца. Ну, я кажу, што дзесьці ім як бы удача ад іх адвярнулася ўсе. Ну так, і з гэтым штрафным Там у першым матчы, і зноў ж такі і штанга была ў стойкі, другім. так, ну, хапае там у іх момантаў, але Невядома ну, толькі, ці гэта брак шанцавання ў Crystal Palace ці ў Энса. Мне здаецца, што пакуль што ён вось гэта ён стварае гэтыя моманты, а каманда пакуль што ёй цяжка. ну так, будзе цікава паназіраць, як яны будуць выпраўляць становішча. З іншага боку, Вестхэм першая перамога ў сезоне, і у іх наступны матч, вось наступны матч у іх цяжкі, Манчестер Сіці. Але вось гэта менавіта момант паказаць сябе, паказаць, што якой будзе вось гэтая новая каманда. Напэўна, Манчестер Сіці не будзе лёгка, бо яны ўсё ж такі яшчэ пачынаюць сезон, а Манчестер Сіці мы ведаем, як яны пачынаюць сезоны, і наогул мы размаўлялі таксама ў мінулым тыдні, што усе вось толькі вяртаюцца пасля еўра, галоўныя зоркі, яны пакуль што яшчэ так не спяшаючыся уваходзяць у сезон. Таму мне здаецца, што для іх гэта будзе шанс, тым больш, што яны будуць гуляць дома. Ну так, Вестхэм вось у гэтай гульні паказаў, як яны добра бягуць у контратакі. І вось Ван Бісака, які прыйшоў, папоўніў склад, першы гол, здаецца, ці другі мусіць гол, калі ён там па броўцы прабёгся, так вельмі файна атрымалася. Таму у Сіці дакладна могуць узнікнуць праблемы. Ну, хаця, калі Холанд там заб'е хуткія свае галы, зноў жа памятаю, як ён там у адным з матчаў з Вестхэмам там разважаўся напоўніцу. Ну, таму паглядзім. Паглядзім, да. Так. Ну і мы падыходзім да галоўнага матчу гэтага уікенду. Хаця, прызнаюся, нягледзячы на 2-0, момантамі ён быў момантамі матч быў, напэўна, вельмі цікавы, але я чакаў трошкі больш. І хутчэй за ўсё, гэтага больш не атрымалася толькі таму, што Уоткінс не рэалізаваў свой момант, і наогул у матчы былі вось моманты, которые каманды не рэалізавалі, нягледзячы на тое, што вось калі б мы бачылі каманды яшчэ там 4-5 месяцаў таму, калі яны ўсе былі ў топавай форме, тут бы проста ляцелі гэтыя мячы. Ну, Воткінс, канешне, да, галоўны антыгерой сустрэчы, і каб вось яго выніковасць не падвяла, то гэта магло б быць паўтарэнне цалкам мінулай кампаніі гульняў, што калі Астон Вілла двойчы перамагла Арсенал, першая забівала і добра сядала ў абарону. А вось у гэты раз у іх не атрымалася. Таму Арсенал, як бы, нават сам жа Артета пасля матчу інтэрв'ю там, не памятаю, камусьці казаў, што нам проста пашанцавала. Ну, то бок, калі Артета так кажа, ну, як бы,
Ну, сапраўды Арсеналу пашанцавала, што Воткінс не забіў, так бы вынік быў бы яўна другі, бо не выглядаў Арсенал там мацней нашмат Астон Вілы. Таму Так, трохі я згодны. Э, ну, тут цяжка вось просто пасля такога выніку таксама хочацца сказаць, што ну Арсенал гэта каманда, которая прэтэндуе на чэмпіёнства, і каманды, которые прэтэндуюць на чэмпіёнства, вось у іх часам, і гэта шчыра кажучы нават нерэдка атрымліваюцца вось такія матчы, калі можа яны там не да канца заслугоўваюць перамогу, але яны перамагаюць, бо яны вось ідуць наперад. Да. Ніхто ж з гэтым не спрачаецца, таму яны і змагаюцца як бы за чэмпіёнства ўжо там 3-й сезон. Так, але вось Астон Віла таксама, шчыра кажучы, Астон Віла нядрэнна сябе паказала ў гэтым матчы, нават лепей, чым у матчы супраць Вэст-Хэма. І я забыўся паўабаронца, вось у іх быў, который вельмі добра сябе паказаў у гэтым матчы. Зараз скажу, хто гэта. Гэта быў у нас, не, я забыўся. Ці не Рэмзі? Не Рэмзі. Добра, я забыўся. Але Роджерс хіба. Можа Роджерс. Я забыўся. Не буду тут хлусіць. Але вось і моманты Астон Віла свае стварала, і шчыра кажучы, яны памаглі ў абароне згуляць трошкі лепей, і так і гэта магла бы быць нічыя. Таму вось у мяне ўражанні лепшыя, чым пасля першага матчу. Ну, Астон Віла таксама будзе яшчэ дадаваць, як бы. Я думаю, там у іх быў разлік, што і Ліга чэмпіёнаў у гэтай кампаніі, таму не адразу яны як бы падыходзяць у... Там, ну, гэта быў, як бы, я ж кажу, матч больш як бы нічыйны. У Астон Вілы свае моманты, у Арсенала свае моманты. Просто, да, як бы, калі прыгадаць, як быў забіты гол, там выйшаў Трасар, як заўжды, вось вельмі добры джокер, як бы, у рукаве Артэты. Вельмі важныя галы забіла. І таксама вось можна... Гэтыя пытанні былі напрыканцы мінулага сезону, і зноў ж такі з'яўляюцца, ці не павінен ён пачынаць наогул матчы? Ну, ён жа ж у мінулай кампаніі гуляў шмат у стартавым складзе. Быў перыяд там... перыядамі так, безумоўна. Просто вось пачынаецца новы сезон, і зноў жа ён... Ну, вось зараз... Я так разумею, Артета ізноў жа дае Мартінелі шанец. Але Мартінелі не вельмі добра ім карыстаецца, бо ізноў яго штосьці не атрымліваецца. Ну так. Штосьці раней он гуляў лепей. Ну так, усё яго. Ну, давай далей. Так, будзем сачыць за імі, безумоўна. А наступны матч... Мне здаецца, што ўсё ж такі быў найбольш цікавым у гэтым коле, ўжо ведаючы вынік. Бо першы тайм, першая палова Вулверхэмптона супраць Чэлсі, гэта... Я калі глядзеў гэты матч, не ведаю, ці хтосьці з вас цікавіцца Формулай 1, але вось каментатар... Бо і матч, і Формула пачаліся о 15-й па еўрапейскім часе, і вось там на 15-й ці 20-й хвіліне каментатар сказаў: я думаў, што Формула адбываецца ў Нідэрляндах, а ўсё ж такі мы бачым яе ў Англіі. Тое, як гульцы бегалі туды-сюды, гэта быў вельмі цікавы матч, вельмі адкрыты. Але вось штосьці ў другой палове здарылася. З'явіліся іншыя гульцы ў Чэлсі, і матч хутка закончыўся. Ну, я не ведаю, што здарылася ў абароне Вулверхэмптона. Як можна прапусціць 3 аднолькавыя галы, і там проста нікога не было. Мадуэкі забіваў, можна казаць, кім ён змагаўся ў абароне? З пустатой? Ну, я не ведаю. Вось О'Ніл пасля матчу сказаў, што, я не ведаю, ці там яго запыталіся пра гэта, ці што, і ён казаў, што я ніколі ў жыцці такога не бачыў. Просто
у нас нікаго не было ў абароне з левага боку. Ну, там же, І ён проста не здаецца, ведаў, што на гэта сказаць. там же ж, здаецца, павінен быць вось гэты э, Аль-Нурі? Аль-Нурі, да, які Так, так, аддаў так. шыкоўны пас, асіст, да, на другі гол. І вось у атацы ён там крута падключаецца, а ў абароне зусім праваліўся. І наколькі я памятаю, гэта ўжо не першы раз. І тут як бы і даса пытанні. Я чуў, што пасля гэтага матчу яны адразу зацікавілись там брамнікам, які там у Юнайтед быў, як это яго. Не Рэмсдейл, а Хендерсон да, ну, Дзін Хендерсон, да, Так. вось, здаецца, імі зацікавіўся Вулверхэмптон. Ну, матч, конечно, першая палова ніяк не магла сведчыць аб тым, што будзе такі разгром. І як бы па гульні ж усё, у другой палове Чэлсі што хацеў, то і рабіў на полі. Так. Хаця ў першай палове Вулверхэмптон мог забіць там і не 2, а 3, а то і 4 галы. Ну, вельмі цікавы матч, да, канешне, як бы добрая такая ілюстрацыя таго, за што мы любім АПЛ. Вось такія матчыкі здараюцца тут частенька. Ну і Мадуэка паказаў сваю форму, которая вось была яшчэ перад сезонам у таварыскіх гульнях. Ён быў адным з лідараў у Чэлсі. У першым матчы яму не далі пагуляць, а тут выйшаў і паказаў гэта адзін з найхутчэйшых хэт-трыкаў у прэм'ер-лізе. Хіба 16 хвілінаў хіба патрабаваў, каб страліць 3 галы. Ну, да найхутчэйшых яму, конечно, далёка, але дзесьці ў дзесятцы Не, ну можа адзін з найхутчэйшых, я ж не кажу, што найхутчэйшы, але вось адзін з найхутчэйшых, напэўна. Таксама мне вось прыпамінаюцца у мінулым сезоне Палмер 2 разы таксама досыць хуткія хэт-трыкі страляў. Хочацца звярнуць увагу, што ў гэтым матчы вось Палмер гуляў ужо на пазіцыі дзесяткі, не гуляў на фланзе і не хачу сказаць, што там на фланзе ён сябе дрэнна паказваў, бо ён там у мінулым сезоне гуляў заўсёды і ўсё было добра, але што вось там павінен гуляць не Фернандэс, а хутчэй Палмер на гэтай пазіцыі, і тады гульня зусім змянілася ў Чэлсі, ну, прынамсі ў атацы. Ну, вось, дарэчы, я б хацеў значыць, што ў першай палове у мінулым падкасці я казаў, што як бы апорная зона там у Чэлсі была неблагая, але вось у гэтым у першым тайме яе быццам бы не было. Кайседа вельмі дрэнна гуляў, і Лавія, ён, на жаль, пакуль што атрымаў нейкую траўму, цяжка сказаць, ці надоўга. Там як бы і з пасамі праблема, і з перахопамі, ну, як бы... Я не ведаю, што з Кайседа здарылася, бо ён гуляў досыць добра супраць Ман-Сіці, а вось у гэтым матчы проста памылка на памылцы, і я, шчыра кажучы, таксама не чуў, ці ўсё у яго добра, ці ён сябе добра адчувае, бо ён таксама ўжо сыходзіў з траўмай. Здаецца, ўсё нармальна, як бы. Я думаю, таксама. Апошнія 2 матчы можам зачапіць разам. Ньюкасл-Борнмут, шчыра кажучы, Ньюкасл расчараваў. Чакалася больш. Бо ўсё ж такі мне здаецца, што гэта каманда, которая павінна біцца за еўракубкі. Можа, там ім цяжка будзе біцца за лігу чэмпіёнаў, але, напэўна, за лігу Еўропы. А Ліверпуль спакойна, на класе, як так скажам, перамог наогул без праблемаў. Ну да, Ліверпуль пры слоце выглядае вельмі падобнай, канешне, камандай на тое, што было ў Клопа, але гэта ўжо зусім іншая каманда. Ну так, трохі дзіўна гучыць, але яно так ёсць. Першы гол быў менавіта вельмі падобны, нібы гэта каманда Клопа.
Так, так. Там вось, пры Клопе часценька былі такія нарэзкі, што там за 11 секунд, вот як у гэтым голе забіваўся са стандарта, суперніка забіваўся гол Ліверпуля. Там 10, там 15 секунд інтэрвал і гол рабіўся. Таму да, ну, чым падабаецца Слот, што ён спакойны, падрыхтаваны, быццам бы да ўсяго, быццам бы у яго ёсць некалькі планаў на гульню. Ён вось Клоп гэта была просто такі згустак энергіі на бакавой лініі, а Слот спакойны. Нават калі вось тут быў эпізод у гэтым матчы, там кагосьці з гульцоў Ліверпуля там моцна штурхнулі, Слот нават не варухнуўся. Там Клоп звычайна ў такіх эпізодах там ужо ляцеў да чацвёртага арбітра, там ага, там всё такое, а Слот спакойненька ўсё. І зноў жа, як там Клоп пасля перамог там падбягаў к трыбунам, всё такое, а Слот проста прайшоўся так інтэлігентна, пінжачок узяў, пад гэта памахаў рукой і сышоў. Ну так, такія вось заўвагі. Ну, Ліверпуль, яшчэ што хацеў сказаць пра Ліверпуль, тое, што у тым годзе яны 3 разы, от, ну, пасля Новага года яны 3 разы згулялі на 0 толькі ў АПЛ. А тут ужо ў іх 2 туры і 2 Так, на 0. было такое, Ну, гэта такое. праўда. Таму да, Ліверпуль пакуль што выглядае добра. Вось гульня з Ман Юнайтед павінна даць, ну, так, яшчэ больш аптымізму ці там больш нейкай інфармацыі для разваг. Ну, пакуль што хаця Юнайтед непрадказальны, я хацеў сказаць, што гэта не павінна быць вялікай праблемай для Ліверпулю, але пра Юнайтед штосьці казаць вельмі цяжка. Яны ў гэтым сэнсе Ну, не сильна адрозніваюцца ад Чэлсі. У них і тая каманды непрадказальныя, але яны па-рознаму непрадказальныя. ну так, так. Так. Ну, Добра. Юнайтед просто заўжды настрайваецца неяк на Ліверпуль, таму будзе цікава, да, паглядзець. Ну, калі там гэта ў мінулым сезоне ці 2 сезоны ўжо таму яны на 7-0 настроіліся. Але так, Ну, мы это ведаем, што гэта дэрбі, гэта важны матч для гэтых камандаў. Я думаю, што мы можам хуценька таксама прайсціся па іншых лігах. ну, давай, якую Можна, першую? я так хачу сказаць, што Альварес ужо так дэбютаваў у першым складзе за Атлетыка Мадрид. Шчыра кажучы, гэта не быў вельмі добры матч ад яго. І таксама Галагер таксама дэбютаваў, але ён выйшаў на замену. Але там была лёгкая перамога Атлетыка Мадрид 3-0 над Жиронай. Жирона, которой, шчыра кажучы, у гэтым сезоне будзе цяжка. Ну, Яны так. ўжо пачалі слаба. Ну, у іх там зараз, конечно, праблем шмат са складам, як бы Так. там і траўмы, і сышлі гульцы. Ну, Тут пакуль што да, Просто яны будзем выглядаюць. назіраць, але пакуль што гэты сезон не выглядае на тое, што будзе добры. Хочацца таксама звярнуць увагу, што Кіліан Мбапэ у Рэале гэта пакуль што найгоршы гулец у складзе. Так, пакуль што гэта выглядае флопам такім, што я вось глядзеў гэты матч, ну, другую палову, думаю, адмыслова ўключу, пагляджу. Вінісіус там ужо, ну, бачна, што ён намагаецца там дапамагчы Мбапэ забіць. Мбапэ ў другой палове толькі, мусіць, змарнаваў. Ну, як сказаць, змарнаваў. Там ім дзесьці не пашанцавала, але 3 эпізоды ў яго былі, каб ну, менавіта на яго гулялі. І там быў такі момант, таксама заўважны, калі Мбапэ выбягаў 1 у 1. Там, ну, яны выбягалі, як бы, ён змагаўся з абаронцам, і крыху пазаду быў там, здаецца, Браім Діас. Магу блытаць, але, здаецца, быў Браім Діас, і Мбапэ вось не аддаў на яго пас, і, типа, гэты гулец Мбапэ кажа, ну, што за фігня, типа, аддай пас. Потым Мбапэ сыходзіць і адразу забівае вось Браім Діас гол самастойна, паказвае Мбапэ, як трэба гуляць. І потым выходзіць Эндрык. І таксама забівае гол. Ну, можна сказаць, вельмі падобны на той, што зрабіў Браім Діас. І вось гэтыя ўсе моманты паказваюць, што як бы
Мбапэ гэта, конечно, добра, але ў нас вось ёсць Браім Діас, шыкоўна гуляе, у нас ёсць Эндрык, таксама там, можна сказаць, выйшаў і адразу забіў. Таму як бы Рэал, не ведаю, Мбапэ яшчэ просто Ну, як час на бы... адаптацыю патрэбны, безумоўна. Ну, я вось думаў, што Мбапэ, ну, як бы я і думаў, што ў яго вось такая будзе. Гэта не будзе, типа, сітуацыя як з Белінгам. Ну, то ўсё будзе складана для Мбапэ. І пакуль што яно так і выходзіць. Я думаю, што тут, магчыма, яму трэба перастаць неяк думаць пра галы. Бо мне ўсё ж такі здаецца, што у ці там гэта Вінісіус, ці Мбапэ, ці там хтосьці яшчэ іны у нападнікі Рэалу, мне здаецца, што вось так гуляюць, яны ўсе змяняюць пазіцыі, усе разам рухаюцца. У них Мбапэ не форвард, яму не трэба гуляць як форвард. Яму трэба вось згуляць на кагосьці іншага. Нават калі ж будуць асісты, то усе па-іншаму пачнуць на гэта глядзець. Ну да, Мбапэ просто апынуўся як закладнік гэтага становішча, што ад яго там і на яго навешалі ўжо там чакаюць ярлыкоў людзі, розных. так. Да, што гэта там новы Роналду і ўсё такое. Ну, таму да. І я таксама апошняе, мне здаецца, пра што можна хуценька сказаць, гэта Барселона. Я не чакаў, што вось у іх ужо 3 перамогі сёння адбыўся, пачала сёння таксама Учора не, сёння. яны учора. Ну, яны ўчора перамаглі. добра. Да, так, яны ўчора гулялі. І 3 перамогі, можа, гэта не там... Гэта не найсільнейшая каманда, і там няма лікаў 3-0. Там, калі не памыляюся, там усё 2-1. 2-1. Так. Але ўсё ж такі гэта каманда, у которой зноў жа з'явіліся гульцы з акадэмій, которые сябе няблага паказваюць. І мне здаецца, што фанаты Барселоны могуць чакаць, спадзявацца, што будучыня чакае прыемная. Ну так, вось яны нарэшце там Дані Ольма да складу далучыўся і забіў учора пераможны гол. І Барселона адзіная каманда ў Ла-Лізе, у якой 3 з 3, 3 перамогі. Ну, гэта мы ўжо кажам пра трэці тур, а ў другім туры яны перагулялі Атлетык Більбао. Ну, вось па шчырасці Атлетык расчараваў. Я думаў, будзе большая барацьба, але Барселона як бы, цалкам заслужана атрымала тую перамогу. І факт, што пры Фліку яны як бы знаходзяць свае моманты нават у тых гульнях, калі ў іх не ўсё атрымліваецца. А пакуль што відавочна ў іх там не ўсё атрымліваецца, але яны знаходзяцца за кошт там, не ведаю, нейкай такой вось імпэту, прагі да перамогі. Тут так, Барселона, вось цікава, як яна сябе пакажа ў Лізе чэмпіёнаў, бо вось там ужо, вядома, там будуць цяжэйшыя матчы, і менавіта, калі я не памыляюся, заўтра, бо мы записываемся ў сераду, у чацвер будзе, мы даведаемся, хто з кім будзе гуляць у новай Лізе чэмпіёнаў, як будзе гэта ўсё выглядаць. Таму таксама гэта будзе цікава. Можам адразу перайсці да наступнай лігі, няхай гэта будзе нямецкая. Шчыра кажучы, тут няшмат што можна сказаць. Але Байер Леверкузен нічога не змяняе. Так. Мінулы сезон працягвае. І цікава, ведаеш, ужо тады можна і задаць пытанне, а ці атрымаецца у кагосьці перамагчы іх у гэтым сезоне. Не, хутчэй за ўсё, канешне, атрымаецца. Хаця вось вядома, так. Калі глядзець на статыстыку, што хутка ці позна ўсё ж павінна скончыцца. Так. 2 матчы ў гэтым сезоне і з 2. 2 2
два сцэнары падобныя, два разы ратуюцца там ў дадатковы час, а тут вырываюць перамогу. Хаця кантралявалі матч з Барусіяй, потым самі неяк аддалі гэтыя 2 галы, што прыйшлося зноў геройстваваць. Ну, Байер, напэўна, застаецца галоўным фаварытам, асабліва калі ўлічыць, як там Баварыя згуляла з Вольсбургам. Вось так, пачатак у іх цяжкі, згулялі з Вольсбургам 2-3, і ім трэба было адгульвацца, бо 2-1 перамагалі на 55-й хвіліне Вольсбург. Да, там потым, можна сказаць, такім навалам у стылі Бёрнлі вырвалі перамогу. Было такое. Ну, Але яшчэ Штутгарт там праваліўся ў гэтым туры, там проста, не ведаю, у лізе чэмпіёнаў камандзе гуляць, а яны там Фрайбургу ўляцелі. Ну, ну, бывае. ну, бывае, да, паглядзім. Пакуль што гэта толькі адзін матч. Хто не расчараваў, дык это Хайденхайм. Яны і ў Еўракубках перамагаюць, і Бундеслігу пачалі з перамогі. Але Тут, ну, стоит- можна сказаць, што дзякуючы Баварыі нямецкая ліга насамрэч цяпер цікавая. Бо раней яна была цікавая, але можна забыцца пра тое, хто пераможа, бо гэта заўсёды было вядома. Але вось цяпер проста на ўсіх узроўнях, тым больш тыя, хто сочыць за нямецкай лігай, ведаюць, што кожны сезон ёсць нейкая каманда, которая ў мінулым гуляла, заўсёды была на 15-16 местах, а цяпер выходзіць на 5 ці там 4. Ну, для мяне вось у Бундеслізе і ў дачыненні агулам да Баварыі такая вось інтрыга, ці застанецца Кейн без трафея ў другі раз запар. Калі гэта будзе ў Гэта Баварыі, то гэта нічым, як там праклёнам не назавеш. Гэта праўда, бо ну вось так здавалася, што ўсё вядома, што ўсё зразумела. І так, у нас застаецца Італія. У Італіі Ёсць што сказаць? Ну, у Італіі я паглядзеў Ювентус, адмыслова дачакаўся ў панядзелак. Хацеў паглядзець, што там. Ну, не скажу, што вельмі відовішчны футбол, наўрад ці ён там шматлікім людзям спадабаецца, але заўзятарам Ювентуса пакуль што ўсё павінна падабацца. Ювентус — это адзіная каманда пасля 2 тураў, якая мае 6 пунктаў. Яны забілі па 3 галы ў кожнай з гульні, таму бачна, што Мота падышоў як бы сур'ёзна, і яшчэ зараз у іх трансферы падыходзяць. Ну, Ювентус пакуль што выглядае такой даволі сабранай камандай, ну, вельмі хутка сабранай. Я думаў, што яны там к сярэдзіне бліжэй сезона, але зараз яны ўжо выглядаюць як такі цэлы механізм. Што можна адзначыць, што Мілан прайграў Парме. 1 пункт за 2 матчы, так. Ну да, там ўсё вельмі складана ў іх, да. Хаця я адразу, як бы, калі мы размаўлялі пра там лігі, здаецца, казалі, што ў Мілана будуць праблемы вялікія, бо там і трансферная палітыка не вельмі, і трэнер прыйшоў там зусім новы, у якога не ўсё не паўсюль атрымлівалася. Таму, як бы, да. Што яшчэ можна адзначыць, это паражэнне Аталанты ад Тарына, досыць нечаканае, але Тарына вельмі добра пачалі гэтую кампанію. Мне падабаецца, як яны гуляюць, настрой, таксама там у іх, здаецца, трэнер новы. Ну, Рома, дарэчы, прайграла. Я там за Ромай зараз трошкі сачу, там пэўныя свае цікавосткі, але ну, футбол там просто зараз жахлівы, і да Дэросі шмат пытанняў. Ну, Інтэр перамог, як бы выправіўся спакойна. Інтэр, мне падаецца, як бы увогуле несур'ёзна аднёсся да таго, што яны там унічыю згулялі. Яны цудоўна разумеюць, хто тут гаспадар зараз у лізе і што яны павінны нагнаць. Але я думаю, Ювентус як бы Ну вось тут мы будзем пакуль што, проста да, звяртае на іх увагу. Так, будзем проста глядзець у будучыні, ці Ювентус насамрэч зможа стварыць нейкую канкурэнцыю. Гэта трэба будзе проста глядзець на тое, ці яны стабільна будуць набіраць пункты, ці ўсё ж такі пачнуць памыляцца.
Ну, Э, пакуль што там яны, як бы я ж кажу, Ювентус настолько была сабраная каманда, што яны як бы галы рабілі з нічога. Як бы, ну, гульня такая роўная, момантаў няма. Потым Ювентус хоп, там адзін перахоп, хоп, справакавалі на памылку і ўсё, гол, і 3-0. Што было так прыкладна было ў першым туры, прыкладна ў другім, штосьці падобнае. Быццам бы усупляюць суперніка, а потым забіваюць гол. Ну так. Ну і мы можам закончыць трансферамі. Ўсё ж такі засталіся пара дзён. І мне здаецца, што гэтыя пара дзён могуць быць цікавыя. Хачу пачаць, можа, нават з найбольш цікавага. Вось з'яўляюцца такія чуткі, што Стерлінг можа перайсці ў Манчестер Юнайтед, а з Манчестер Юнайтед Санчо можа перайсці ў Чэлсі. Пакуль што гэта не ўпэўнены, наколькі гэта сур'ёзныя размовы, але вось штосьці такое ёсць. Што ты пра гэта думаеш? Бо мне здаецца, што калі Стерлінг перайдзе ў Юнайтед, ён можа быць там нават адразу найлепшым вінгерам, і можа Рэшфорд тады наогул адпачываць будзе ўвесь сезон, бо Стерлінг нават перад сезонам вельмі добра гуляў за Чэлсі. А вось пераход Санча ў Чэлсі я не разумею, не зразумею, і ніхто мне я думаю, ніколі не патлумачыць, навошта гэта Чэлсі. Ну, складана сказаць, навошта там Чэлсі яшчэ нейкія гульцы. Ну, Санчо такі гулец, што ён, Пэўна, конечно, не паўабаронцы. Ну, не ведаю, да, не ведаю, што тут сказаць. Увогуле, палітыка трансферная Чэлсі для мяне як бы такое, некая анамалія. Пры Абрамовічы не было такога, здаецца. Хаця всялякае, да. Ну, всялякае было, але такога не было. Ну, не ведаю. Хаця і Стерлінг, можа, адзінае, што я магу сказаць, это наколькі Стерлінг пройдзецца, конечно, па клубам АПЛ. Ливерпуль, Чэлсі, Ман Юнайтед, Ман Сіці, да? Ну, Так. калі ён перойдзе. Цікавая кар'ера. Просто, да. Такога, напэўна, яшчэ ні ў кога не было. Ну, паглядзім. Гэта пакуль што ўсё на ўзроўні чутак, але яны, да, апошнімі днямі так разагналі, што быццам бы... Ну, гэта ўжо гучыць як сур'ёзныя так чуткі. Да. Ну, не ведаю, паглядзім. Ну, я думаю, Санчо, раз туды, ну, як бы, абяцаюць ж яму штосьці там, не пераходзіць же Санчо у Чэлсі проста, каб там быць адсеяным там з 22 гульцаў. Ну, Таму, я скажу напэўна. шчыра, яму няма месца ў Чэлсі, бо Мадуэка гуляе лепей, ніж ён. Палмер гуляе лепей, чым ён. Ёсць таксама Нету новы, Фелікс новы, которые гуляюць таксама, хутчэй за ўсё, не горш. Я не думаю, што ў Санчо ёсць што запрапанаваць Чэлсі як камандзе. Ну, таму, да, я вось, калі гэтыя чуткі ўзніклі, таксама задаўся такім пытаннем, ну, куды, як бы. Але Чэлсі ж вось скуплены там 8-га брамніка купілі. Ну, пра што тут можна Вось сказаць? проста так, калі б можна было сказаць нават, што Санчо лепшы, чым усе гэтыя гульцы Чэлсі, то, вядома, заўсёды можна, ну, ён лепшы, таму вось і купляюць. Але цяжка сказаць, што ён лепшы ўсіх гэтых гульцоў. А вось у Юнайтед Стерлінг, напэўна, можа сябе добра паказаць, бо на яго пазіцыі толькі Гарначо гуляе добра. Ну, вось што ў Юнайтед, так это, здаецца, Шухарта прыйшоў да іх. Калі я не блытаю, ну... Хто? У Гарта з ПСЖ. Я зараз праверу. Ну, пакуль што няма афіцыйна яго, да. Пакуль што не няма. Да, пакуль што няма. Ну, вось ходзяць чуткі, што ён, типа, павінен прыйсці. Гэта такі, ведаеце, Казіміра, там, ну, больш маладзейшы Казіміра. Апорнік, які там выгрызае ўсё. Ён яшчэ запомніўся такім эпізодам, калі яны супраць Аргенціны гулялі, і там штосьці сутычка ў іх нейкая была, і ён Дэ Паўлю, типа, паказваў такі знакі, дзе, типа, струк Месі пасмакчы, там все было такое. Такі хлопец вельмі сур'ёзны. Ну, я думаю, вось Юнайтед вельмі не хапае такого гульца. Таму
як бы Стерлінг, там Сидзі Санчо, это не столькі важна. Я думаю, яны зараз засяроджаныя на Угарта. Ну, магчыма, у Юнайтед трэба штосьці рабіць, штосьці змяняць. Паглядзім, што яны зробяць. Таксама з важнага, мне здаецца, з важнага трэба сказаць пра тое, што Мікель Маріно перайшоў з Рэал Сосьедаду да Арсеналу. І пытанне да цябе, ці гэта важны трансфер, который дапамагае Арсеналу ў перамозе ў лізе, ці ўсё ж такі гэта, ну так, будзе лепей у паўабароне, дапамога нейкая дадатковая, але ўсё ж такі гэта сильна нічога не змяняе. Ну, я вось па шчырасці не разумею. Ну, як бы для глыбіні складу, то, безумоўна, гэта вельмі добры гулец. Як бы мы памятаем, што ён і ў Сосьедадзе вельмі добра сябе праявіў. Але навошта ён ім? Ну, вось у лізе Аднавіўся, як чэмпіёнаў бы... будзе больш матчаў. Можа, сапраўды, каб Прайс адпачываў часам. Ну, магчыма. Як бы, ну, сколько яны там заплацілі? Там 32 мільёна еўра за ўжо не досыць маладога гульца. Ну, хаця, в прынцыпе, нармальна. 50. А, не, прабачце, так. Не, Так, 32, 32, так. Як бы, ну, магчыма, няхай будзе. Як бы для ротацыі. Ну, мне падаецца, Артета просто так не купляе там гульцоў, як там у Чэлсі, напрыклад, зараз адбываецца, да? Ну, гэта, безумоўна, там не ўсё просто так, але, ну, з майго боку гледжання гэта падаецца, што просто так бяруць і купляюць там 8-га брамніка. А тут, як бы, Арсенал падыходзіць, як бы, разважліва, каго трэба купілі, там абаронцу, вось брамніка падпісалі свайго, цяпер Меріна прыйшоў. Ну, таму, хаця, я думаю, заўзятары Арсенала хацелі б сабе нападніка. Так, і цікава, што вось Віера таксама сышоў у аренду ў Порта, таму... Там, здаецца, Інкеце, здаецца... Там пакуль што ёсць размовы, што ён таксама так можа кудысьці... Здаецца, у Фулхэм ён там, ці ў Крыстал Пэлас. Мне чамусь здаецца Борнмут, але вось пра Борнмут можна таксама сказаць, што ёсць таксама чуткі, што Кепа, найдаражэйшы брамнік, калі я не памыляюся, па сённяшні дзень найдаражэйшы брамнік на свеце, у Чэлсі гуляць не будзе. Вось ёсць чуткі, што ён будзе ў гэтым сезоне гуляць у Борнмуце. Шчыра кажучы, я нават не да канца вось гэтага таксама разумею. Я ўпэўнены, што ён лепшы, чым Санчэс. Толькі вось у Кепы ёсць адна праблема, ён не гуляе нагамі ў футбол. Гэта больш, нягледзячы на тое, што гэта брамнік, ну, можна сказаць, што малады, але гуляе гуляе па-старому. Ну, ёсць такое, да. З трансфераў, мне здаецца, што пакуль што ўсё. Ну, можна яшчэ таксама сказаць, што Жао Канцело перайшоў, можна, я не ведаю, ці гэта закончыў кар'еру, але паехаў зарабляць грошы ў Саудаўскую Арабію. Шкада, бо гулец не найгоршы. 30 гадоў гэта таксама не... Можна яшчэ гуляць. Ну, да, Кайл Уолкер паказвае, што Так. 34-35 як бы можна гуляць. Ну, мы ж ведаем гэту гісторыю, за чаго ён там усё ў яго абрынулась. Ну, і ўвогуле, ўся яго кар'ера, ну, ён з Пепам же ж там яны пасварылись. Так. І там, я памятаю па сённяшні дзень, як там Гвардыола ў інтэрв'ю сказаў, як там ён спадар Канцело, он так назваў яго, трохі зняважна. Ну што, занадта высакамерны хлапец. І, дарэчы, ва ўсіх камандах у яго вось такія былі праблемы, што як бы таленавіты футбаліст, все такое, але вось з характарам не ўсё добра.
І таму да, ну, кар'ера як бы адпаведна і перайшла в тую лігу, дзе проста грошы і ўсё. Ну, але затое грашэй заробіць і праблемы ў Ну, жыцці не будзе. гэта нас уже як футбол не цікавіць. Так. Не, ну, часам цікавіць. Ну Э, да, вось, дарэчы, пра Івана Тоні я бачыў там на BBC, здаецца, ці BT Sport мгм. была пытанка, што каб вы былі на месцы Івана Тоні і вам прапаноўваюць перайсці ў Чэлсі ці пераехаць у саудаўскую там лігу, Мгм. і заробак будзе ў вас 330 000 фунтаў у тыдзень. Што б вы выбралі? Ну, такая Ну, вось кар'ера. а мне падабаецца, я забыўся хто, але вось менавіта напэўна, на BBC хтосьці сказаў, што вось гэта такія гульцы, як Роналду і Мессі, яны могуць пераходзіць у Амерыку ці Саудаўскую Арабію, бо яны паўсюль усё выгулялі, і яны могуць паехаць і зарабляць грошы. А калі ты Айван Тоні і ну, шчыра кажучы, то не мае дасягнень няма. Мы ўсе Не, ведаем, што ён безумоўна, няма, на да. сённяшні дзень лічыцца, што ён адзін з найлепшых нападнікаў у прэм'ер-лізе, але гэта ён адзін з найлепшых толькі таму, што ну, вось на сённяшні дзень ёсць нейкі такі крызіс нападнікаў, што добрых нападнікаў амаль няма. Вось Ну, калі мы ён лічыцца адным з лепшых, таму што ён 2 сезоны таму, здаецца, так быў і, трэцім і пасля гэта Холланда і таксама. Кейна. Ну. Але ну калі калі хтосьці са слухачоў, напрыклад, глядзеў футбол 10 гадоў таму, 15 гадоў таму, кожная топавая каманда мела супер нападнікаў, которые можна было сказаць, што яны з найлепшых у свеце, а на сённяшні дзень Арсенал не мае, Чэлсі не мае, Ман Юнайтед не мае, Ліверпуль таксама не мае. Вось Ман-Сіці толькі адзіная каманда, которая аднаго з найлепшых форвардаў. Ну, троху футбол памяняўся, да. Вось, дарэчы, на гэта вельмі моцна паўплываў там як бы Клоп і тая ж Барселона, Гвардыолы, калі яны ну, чыстыя нападнікі не трэба былі. Тады ж з'явілася тая Я бы не сказаў, што дзявятка. не, ну гэтая дзявятка яна заўсёды была, ну, існавала, можа не Ну, то настолькі бок. папулярная, але я б тут Ну. не абвінавачваў Гвардыёлу, бо ён усё ж такі і ў Баварыі і ў Ман-Сіці у яго заўсёды быў форвард нейкі. Нават Мессі ў Барселоне, ну Мессі проста іншы гулец. Тут Ну, не там праблема Вілья быў. Барселоны. Так, ну вось так, быў Давід Вілья таксама, безумоўна. Ну, ўсё адно гэта быў трошкі іншы, як бы, колькі ж было матчаў у Холланда, калі ён там 5 разоў кранаўся мяча толькі за гульню. Это калі от Сіці гуляе з вельмі сур'ёзным супернікам, дзе як бы тактычная барацьба ўсё вырашае, і як бы Ман-Сіці гуляе ў гэтых матчах быццам быў на гульца менш, таму што Холланд цалкам выключаны, ён не ўмее Ну, гуляць. гэта Холланд такі гулец таксама, бо мы ж, вядома ж, Гвардыёла змяняе каманды, і стыль змяняецца, гульцы змяняюцца, ўсё змяняецца. Тут, вядома, не ўсе яго каманды гуляюць аднолькава. Таму Не, ну так. Холланд робіць сваю справу, да? Не, так, безумоўна. І ён па-рознаму таксама гуляе, у сэнсе ёсць моманты, калі ён вельмі добра вось апускаецца ніжэй і нават дапамагае сваім гульцам пачаць хутка атаку, але так, я тут безумоўна, гэта не ягоная праца. Бо ягоная праца гэта каб яму далі мяч, і ён можна там на 90% быць упэўненым, што будзе гол. Вось гэта ягоная праца, ён вельмі добра яе выконвае. Але зноў ж такі, так яшчэ раз хачу падкрэсліць, што добрых нападнікаў амаль няма. І нават Уоткінс, напрыклад, гэта вось мы яшчэ паглядзім у гэтым сезоне, бо у мінулым так у яго ўсё вельмі добра атрымалася, але, напрыклад, па асістам, калі я не памыляюся, чаканых асістаў у яго было нашмат менш, чым ён зрабіў.
То бок гэта ну гэта была анамалія, так не павінна было быць. Ну і вядома, што так, і тут гэта я не кажу як мінус, але што ў яго былі і асісты і галы, калі ён нападнік, мы ўсё ж такі больш галоў чакаем. Таму ну вось будзем глядзець, бо пакуль што пачатак слабы, і вось нападнікаў няма, і мы зноў ж такі павярнемся да Айвана Тоні, што гэта, як таксама некаторыя кажуць, гэта проста можа быць бяспечны трансфер у сэнсе, што вось пару сезонаў таму яго атрымалася, ён знаёмы з прэм'ер-лігай, гэта не гулец з Гішпаніі ці там Нямецчыны, который невядома ці ў яго атрымаецца. Хаця Айван Тоні таксама так у мінулым сезоне гуляў няшмат праз бан. Таму таксама цяжка сказаць, ці ён усё яшчэ на гэтым высокім узроўні ці не. Ну, вось калі пра нападнікаў казаць, то у Ньюкасла вельмі добры нападнік. Так, вось я забыўся пра Ісака таксама, да. тут безумоўна згодны. Так. Ну, добра. На сёння мы будзем заканчваць. Будзем чакаць наступных матчаў. Калі я не памыляюся, хтосьці цікавы гуляе у прэм'ер-лізе ў наступным у гэты уікенд. ну Юнайтед, Ліверпуль. Напэўна. Так, мы Вест Хэм, Ман-Сіці, да. Таму там шмат будзе цікавага на гэтым уікендзе. Там і ў Італіі цікавыя будуць матчы. Ну, Так. будзе пра што пагутарыць. Там уже і пра Лігу чэмпіёнаў у І наступным Ньюкасл падкасці. Тоттенхэм таксама, так. Да, там як бы шмат цікава. Таму я думаю, што на наступным падкасці мы будзем размаўляць пра пару матчаў, але вось гэта будуць самыя цікавыя, безумоўна. Ну да, не будзе такіх падрабязных аглядаў. Это пакуль што мы уліваемся самі ў сезон. Так, бо пачатак і хочацца пра ўсіх паразмаўляць, усіх зачапіць, каб ведаць і разумець, хто ў якім Быць у стане. кантэксце, да. Так, а потым некаторыя вынікі будуць уже больш зразумелыя і хаця будзем глядзець, бо так, футбол штука цікавая. Добра, яшчэ раз. Будзем заканчваць. Сустрэнемся зноў ж такі за тыдзень. Дзякуй тым, хто слухаў, і да пабачэння за тыдзень. Да, пакуль, сябры.